Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарады. Як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час у нас у студыі кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Ну давайте тады пачнем адразу з сябра вольнай Беларусі і з таго, што вольная Беларусь вось буквально днямі зрабіла такое зварот, заяву з нагоды апошняга пакета еўрапейскіх санкцый і таго як гэтыя санкцыі ну як бы так ляглі на плечы шараговых беларусаў. Што прымусіла вольную Беларусь з таким зваротам да лідараў еўрапейскіх краінаў звярнуцца? Не прымусіла, рацыянальнае бачанне той неадэкватнай сітуацыі, якая склалася вакол Беларусі, вакол беларусаў. На пачатку абшырны пакет санкцый, апошнія санкцыі, якія можна назваць эмбарга. У дачыненні да Беларусі забарона, я прачытаў гэты документ, там 265 сторонак, пералічаны тысячы тавараў, ад родадендронаў, руж, гузікаў, мха, паперы туалетнай, супоў і крэветак, да, скажем, там безумоўна тых рэчаў, якія маглі б спрыяць дзеянням накіраваным на падтрымку расійскага ВПК ці прадуктаў падвойнага прызначэння. Але калі ўжо у пакет санкцый уваходзяць фактычна жыццёвыя простыя рэчы, як падтрыманая вопратка, гузікі, там і іншыя аспекты штодзённых патрэбаў, канешне, гэта выклікае здзіўленне і дазваляе казаць пра тое, што у дачыненні да менавіта Беларусі і беларусаў уведзена гандлёвая эмбарга. З іншага боку, амаль адразу ж пасля таго, як быў уведзены гэты пакет спачатку ліпеня, былі ўведзены абмежаванні, шэраг абмежаванняў на ўезд беларусаў на беларускіх аўто. Гэта Латвія, гэта Літва, гэта Эстонія. Тлумачачы гэта тым, што беларускія аўто і нумары з беларускімі, нумары аўто беларускія выкарыстоўваюць расейцы для ўезду ў краіны-суседзі. І гэтага я не разумею, што атрымоўваецца памежнікі прапускаюць у свае краіны грамадзянаў па нумарах аўто, не спраўджаючы пашпарт ці як. То бок гэтае тлумачэнне абсалютна абсурднае, неадэкватнае. Усё гэта ў сукупнасці, канешне, стварае сур'ёзныя праблемы для беларусаў і фактычна дазваляе казаць пра тое, што ацэнка беларусаў з боку еўрапейскіх, так бы мовіць, партнёраў базуецца на калектыўнай адказнасці. То бок тут ужо гаворка не вядзецца пра тое, што рэжым вінаваты ў тым, што Беларусь уцягнута, хаця на сённяшні дзень пасіўна ў вайну, а ўвесь беларускі народ нясе калектыўную адказнасць за тое, што Лукашенко дазволіў бамбіць Украіну з тэрыторыі Беларусі, што расійскія войскі ўсцяж знаходзяцца ў рознай колькасці на тэрыторыі Беларусі. Таксама на беларусаў складаецца калектыўная адказнасць за тое, што Лукашенко стаў узброяй гібрыднай вайны супраць захаду, рэалізуючы міграцыйны крызіс і гэтак далей. То бок ужо зараз, па сутнасці, гэтыя санкцыі і абмежаванні паказваюць, што нейкага размежавання у ацэнках таго, у якіх умовах знаходзяцца беларусы, у ацэнкі Беларусі ўжо няма. Беларусь разглядаецца як рэгіён, як стратэгічны плацдарм Расіі, таму няма што цацкацца, трэба усіх у адзін вор разам з расейцамі. То бок што адбылося? Таксама, акрамя таго, што нівелірызавалася ацэнка, беларусы зведзеныя да ўзроўню беларускага рэжыму, лукашэнкаўскага рэжыму, ацэняюцца як адказныя за дзеянні Лукашенка. Акрамя гэтага, беларусы цалкам прыроўнены з расейцамі. Цалкам. Гэта, па сутнасці, у заявах гучыць і еўрапейцаў, і
некаторых палітыкаў беларускіх апазіцыйных, то бок беларусы па факце на сімвалічным узроўні сталіся такія ж самыя адказныя за злачынствы, якія робяць расейцы, і за злачынства Расіі, як і самі расейцы. Гэта, канешне ж, недапушчальна, бо ў перспектыве фарміруе вельмі негатыўныя наступствы для беларусаў і ў замежжы, і ўвогуле як такіх. Бо калі ўжо зараз еўрапейцы разглядаюць беларусаў як расейцаў і скідаюць на іх адказнасць такую ж самую, як на расейцаў, што нас чакае? Это цалкам фактычна закрыццё межаў для выезда з Беларусі. Бо якая розніца? І навошта тады мець адчыненыя межы, калі беларусы гэта тое ж самае, што расейцы. Другі момант — гэта дыскрымінацыя, абмежаванні для беларусаў, якія знаходзяцца з беларускімі пашпартамі. Ужо ў замежжы такая дыскрымінацыя, она паступова праяўляецца і ў банкаўскіх аспектах, і ў Літве гэта праблема да сённяшняга дня не вырашана. Ну і ўрэшце рэшт забарона на працу, забарона абмежаванні, забарона на нейкія атрыманні нейкай там дапамогі і гэтак далей. То бок гэта, па сутнасці, расчыняе неверагодную прастору для вось такіх абмежаванняў, перасоўванняў па свеце і гэтак далей. І на сённяшні дзень, па сутнасці, гучных заяваў, нейкай пазіцыі вострай і стратэгіі, што з гэтым рабіць, няма. То бок апазіцыйныя структуры да гэтага падрыхтаваныя абсалютна ніяк не былі і не ведаюць, што з гэтым рабіць. А сыходзячы з таго, як хутка ўсё гэта рэалізуецца еўрапейцамі і нашымі суседзямі, на жаль, я гляджу на сітуацыю вельмі песімістычна, гэта будзе пашырацца і працягвацца. Наколькі вось я учора размаўляў з Павлом Латушкам, і ён кажа, што нават дыпламаты, паслы краінаў, якія вось вводзілі гэтыя абмежаванні, маецца на ўвазе Латвія, Эстонія, Літва, не былі паведамлены ім, не былі гатовыя да такого развіцця падзеяў. А што паслы? Паслы гэта паслы, яны не абавязаны пра гэта ўсё ведаць. І паслы і дыпламаты заўсёды будуць казаць, мы не ведалі, гэта дыпламатыя. І, безумоўна, асуджаць палітыку еўрапейскіх краін, у сваіх краінаў яны не будуць. Але больш таго, наколькі я ведаю, на працягу апошні год ствараліся нейкія прадстаўніцтвы ў еўрапейскім звязі. Ёсць жа беларускі дом там у Брусэлі. Што азначае, што гэтыя людзі павінны быць на кантакце. Гэта ж не на калені ж пісалася, гэта ж працэс, гэта прымалася, гэта не з некім абмяркоўвалася. Уявіце сабе, напісаць 265 старонак, унесці ўсе гэтыя... Я думаю, што гэта проста ўзятыя былі дакументы санкцый, якія былі ўведзены ў Расіі, проста перапісаны замест Расіі ўведзена Беларусь. Але ўсё роўна гэта ж працэс, гэта ж не прымаецца кулуарна, за гэта галасуецца, гэта прымаецца еўрапарламентам. Дзе ж гэтыя прадстаўнікі Беларусі і кабінета і офіса у Брусэлі, дзе там такія добрыя адносіны з фон дер Ляйен, з еўрапейскім парламентам? Што гэта тады атрымоўваецца за палітыка? Палітыка папіць кавы атрымоўваецца? Калі нацыянальныя інтарэсы і бачанне нацыянальных інтарэсаў, да чаго гэта можа прывесці, няма. Гэта трэба было тады, калі вось ужо гэтая праблема ўзнікла, адчынены ліст напісаць ад імя дэмакратычных структур, падпісацца. Я думаю, што шмат хто б падпісаўся пад такой адозвай да еўрапейскіх палітыкаў, што гэта дэструктыўна для Беларусі, для беларусаў. Это фактычна прызнанне таго, што Беларусь гэта рэгіён, ніякай розніцы паміж беларусаў і расейцамі няма. У перспектыве гэта разбурэнне сувязяў з Еўропай, нават міжасабовых сувязей. Уявіце, як людзі вымушаны выкідаць з машын, калі там гэтыя першыя інфармацыі прыходзілі, гэтыя прадукты, туалетную паперу, абутак. Як распавядалі, што пакуль не апранеш адзежу, купляеш там боты ў крамах нейкія, то мусіш там іх апрануць, бо тады гэта
лічыцца тваёй вопраткай, тваёй абуткам, а калі не, то выкідай на абочыну. Ну што гэта за падыходы такія? І вось у дыскусіях там пад маім тэлеграм-каналу, ну, даволі розныя рэакцыі. І нават беларусы лічаць некаторыя, ну, я не ведаю, наколькі гэта беларусы, што так, вось, так і трэба, бо беларусы працуюць на расійскую гаспадарку. Ну, гэта ўжо ввогуле нонсенс, калі частка беларусаў ўжо прызнае, што беларусы, якія знаходзяцца ў Беларусі, працуюць на расійскую гаспадарку. Ну, такіх каментароў даволі шмат. І што і добра, што такія абмежаванні, бо гэта азначае ўжо падзел тых, хто знаходзіцца за мяжой. Вось мы там змагаліся, мы пацярпелі, а тыя, хто там застаўся, яны не змагаюцца, не пацярпелі, яшчэ больш працуюць на расійскую гаспадарку. Это атрымоўваецца дзеці, працуюць на расійскую гаспадарку, пенсіянеры працуюць на расійскую гаспадарку, тыя людзі, якія пацярпелі ад рэпрэсій, працуюць на расійскую гаспадарку. Ну што гэта ж за падыход? Это што ў нас атрымоўваецца? Нічога у ментальнасці, у галавах людзей не памянялася з 2020 года, а як жа гэтыя пратэсты, як жа там мільёны, якія галасавалі супраць Лукашенка? То бок гэтыя ж санкцыі ўводзяцца супраць іх, нават калі краіна падзелена на две часткі, частка там умоўна, калі не падтрымлівае Лукашенка, то згодна з тым парадкам, які усталяваўся, але ж частка ўсцяж вельмі актыўная, тыя ж самыя берасцейцы, якія выходзілі на вуліцы і вадзілі карагоды, якія пацярпелі, якіх пасадзілі, яны ж жылі з большага якраз такі з гэтага памежнага гандлю, то азначаецца, все, давайте, вось вам за ваши змаганні, за ваши ахвяры. Ну, гэта абсурдны падыход. А як жа тады з пазіцыя мы з беларусамі салідарна, еўрапейская, мы будзем іх падтрымліваць. Каго яны падтрымліваюць? Офіс Ціханаўскай ці беларусаў? Атрымоўваецца, што беларусаў ўжо не падтрымліваюць. Што няма нейкай узважанай палітыкі, доўгатэрміновай палітыкі. Там прадстаўнікі дэмакратычных там структур ездзілі на сустрэчы, увесь час сказалі, што ў Еўропы няма стратэгіі ў дачыненні да Беларусі. Вось вам, калі ласка, стратэгія. Зразумела, пазіцыя і аргументацыя з нагоды крытыкі, шмат пытанняў, безумоўна, ёсць з гэтай нагоды. Прапановы, вот калі браць канкрэтна з гэты зварот, і ну можа што... Прапановы, я ўжо агучу. Першае, гэта публічны зварот офіса Ціханаўскай, там, кабінета, каардынацыйная рада, дарэчы, каардынацыйная рада маўчыць, яны ж выбраныя, вось яны ж там 6 000 чалавек. Вось давайте, калектыўны зварот беларускіх дэмакратычных сілаў, там, вось абразец, гэта наш ліст, што нельга прыраўніваць беларусаў да расейцаў, нельга ўводзіць татальныя санкцыі, фактычна эмбарга, нельга абмяжоўваць выезд беларусаў за мяжу на сваім асабістым транспарце. Вось, калі ласка, вось гэтыя пункты. Давайте агульны калектыўны зварот напішам. Няхай нават Ціханаўская яе гэты зварот ініцыюе, не маю нічога супраць. Няхай на гэтай канферэнцыі, замест канферэнцыі, давайте зрабіце ў Вільні пікет. Ну вось, канкрэтныя прапановы. Пытанне, ці здолеюць гэтыя людзі гэта зрабіць. Ну, наколькі я ведаю і так, ну, прынамсі, з таго, што я бачу і чытаю, спрабуюць яны неяк усплываць, давесці аргументацыю. Я не ведаю, што яны спрабуюць. Гэта словы. Это слово вячоркі, так, я вось буду тэлефанаваць. З кім ты будзеш там размаўляць? Хто ты такі, щоб ты размаўляць? Толькі агучванне гэтай справы, публічная пазіцыя, вось, калі яна будзе засведчана, а пазіцыя засведчана на афіцыйнай старонцы, на афіцыйным дакуменце, дзе стаіць подпіс. Вось гэта пазіцыя. Умоўна кажучы, вы лічыце, што сустрэча асабістая, ну, умоўна, з якім-небудзь там прэм'ер-міністрам ці міністрам замежных справаў, ну, яна менш важная, чым афіцыйны зварот выстаўлены на сайце. Я не ведаю, пра што яны будуць там размаўляць з міністрам і што яны ад гэтага міністра запатрабуюць. Яны не могуць нічога патрабаваць. На сённяшні момант рашэнне прынята. Яно прынята насуперак вось гэтых сустрэчаў. Там насуперак стратэгічнаму дыялогу, які там у Вашынгтоне, насуперак усім гэтым самітам G7 і ў Давосе.
Ну вось гэта вынік гэтых размоваў. Калі рашэнне прынятае і насуперак вось гэтаму рашэнню уже зараз гавары не гавары, ну што павінна быць уласная пазіцыя структур, якія адстойваюць інтарэсы Беларусі і беларусаў. Уласна маральная палітычная пазіцыя акрэсленая, гэта недапушчальна і непрымальна. Мы з гэтым не пагаджаемся. Прынамсі гэта павінна быць зроблена для беларусаў, каб засведчыць, што гэтыя структуры, АПК, офіс ці коордынацыйная рада адстойвае інтарэсы беларусаў. Вось гэта сведчанне таго, што мы стаім на баку нацыянальных інтарэсаў Беларусі. Гэтага сведчання, пра што яны там могуць ввогуле пра гэтыя санкцыі, это словы вячоркі. Это проста словы вячоркі. І проста словы Ціхановскай. А калі гэта на паперы, калі гэта з подпісам, гэта ўжо словы палітыка. Гэта ўжо пазіцыя палітыка. Гэта ўжо канкрэтна дэманстрацыя таго, што інтарэсы беларусаў, простых беларусаў, перад усім. Нават, ну хорошо, вы попросили мою пазіцыю. Я разумею. Я прапанаваў. Вось што можна зрабіць. Ці паўплывае гэта, я думаю, рэзананс будзе. Вот я про гэта і хацеў спытацца. Калі на сайце там Ціхановскай, кабінета, Вольнай Беларусі ёсць гэтыя заявы, ну якія заходнія палітыкі я пачытаюць. Акрамя заяву, гэта афіцыйны зварот, афіцыйныя лісты. Ну, акрамя нашай заявы мы накіравалі лісты ў МЗС Польшчы, у Еўразвяз, ну, у сэнсе у Брюсселі, гэтак далей, да іншых. Вось акрамя публічнага звароту на ангельскай, на польска-беларускіх мовах яшчэ гэты ліст накіроўваецца ў еўрапейскія палітычныя структуры. Калі чалавек называе сябе там прэзідэнтам-электам, ён накіроўвае афіцыйную паперу, ноту, можна так сказаць нават. І рэзананс, безумоўна, будзе. І павінен быць. Ну, гэта агульная справа. Справа, вось, ну, на жаль, вось змаганне за тое, каб беларусам не перакрылі паветра цалкам. Бо калі, яшчэ раз падкрэслю, калі не будзе зараз рэакцыі агульнай, адзінай, інтэнсіўнай, то далей проста будуць абмяжоўваць выезды беларусам за мяжу. Далей, бо, ну, вы маўчыце, нічога не кажаце. Мы нічога не ведаем, ну калі вы маўчыце ў Еўрапарламенце, кажуць, ну мы ж не атрымоўвалі ніякіх рэакцый, што вы там інтэрв'ю далі, а хто гэта інтэрв'ю глядзіць. Ну вот, умоўна кажучы, я адмыслова адкрыў тэлеграм-канал Ціхановскай і чытаю адну з апошніх навінаў. У Вільні прайшла сустрэча па новых абмежаванняў супраць аўтамабіляў на беларускіх намарах, удзел у якой узялі там вячорка, тое-сёе, і з іншага боку былі, значыцца, Польшчу, Літву, Латвію, Эстонію прадстаўлялі амбасадары, спецпасланнікі і тыя супрацоўнікі міністэрстваў, якія адказваюць за сферу санкцыяў. То есть, умоўна кажучы, ну сустрэліся, ну пагаварылі, ну разышліся, так? І ўсё. Ну пакуль што мы ж бачым, рэакцыі ніякай няма. Таму гэта не, ну, разумееце, каб была яснасць, сустрэчы не супярэчаць ідэі вось агульнай пазіцыі і агульных выказванняў. Калі гэта ідзе вось ад розных структур, розныя структуры на гэтую пад гэтай паперай падпішуцца. Іншая справа, так, размовы добра, калі яны ёсць, але без такога моцнага рэзанансу, без моцнай салідарнасці беларусаў. Ну, калі беларусы пагаджаюцца, тыя, хто знаходзіцца за мяжой зараз, каб там тых беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, давілі, што яны вінаватыя ў тым, што Лукашенко пры ўладзе, што яны вінаватыя ў тым, што Лукашенко даў расейцам прастору для атакі на Украіну, ну, тады, прабачце, мы нічога не вырашым ввогуле ніколі. То тады у мяне ўзнікае пытанне. Калі мы ўспрымаем беларусаў, якія знаходзяцца у Беларусі і умоўна, вось як гэта сцвярджаюць некаторыя каментатары ў тэлеграм-каналах, адказнымі за, нясуць калектыўную адказнасць і за агрэсію, у якую уцягнута была Беларусь ў 22-м годзе, і за палітыку Расіі. І вось нясуць яны усю адказнасць за падтрымку рэжыму, а сапраўдныя тыя, хто змагаліся супраць рэжыму Лукашенка, з'ехалі і знаходзяцца тут, там у Вільні, у Польшчы, Варшаве, у Брюсселі, то у мяне ўзнікае пытанне, так а за што вы там змагаецеся? Каго вы прадстаўляеце?
Вось каго в такім выпадку прадстаўляе Ціхановская, калі там калектыўна знаходзяцца па сутнасці прыхільнікі расійскай і лукашэнкаўскай палітыкі. Тым тады дэмакратыя не патрэбна. То для чаго вы прызываеце, да якіх зменаў, для якіх пратэстаў, калі там усе людзі калектыўна нясуць адказнасць за працу Беларусі на рэжым Пуціна і на рэжым Лукашенка. То тады ім не патрэбна ні свабода, ні дэмакратыя, калі вы за тое, каб супраць Беларусі і супраць беларусаў уводзіліся татальныя санкцыі. Ну, тады не чакайце, што там наступяць перамены, што Беларусь стане свабоднай, незалежнай, што ввогуле навошта тады пра дзяржаўнасць нейкую казаць. Ну, сапраўды, вот я адкрыў адмыслова з тэлеграм-канала аб'яднанага пераходнага кабінета і што мы там бачым з гэтай нагоды. Ёсць матэрыял пра тое, што Савет ЕС прыняў рашэнне аб ураўніванні санкцый абмежавання ўведзеныя супраць Расіі будуць распаўсюджвацца на Беларусь і ідзе там тлумачэнне, што важна пра гэта ведаць, як перарэгістраваць аўтамабіль і гэтак далей. То есть вот заявы, пра якую вы кажаце, тут я не бачу прынамсі. Не будзе яе. Не будзе яе. У тым-то ўся і праблема. Што гэтыя структуры перасталі прадстаўляць інтарэсы беларусаў. Чые інтарэсы на сённяшні дзень прадстаўляюць, я ўжо не ведаю. Это першае, што трэба было зрабіць. Калі мы адстойваем інтарэсы беларусаў і разглядаем беларусаў як ахвяры рэжыму і ахвяры палітычнай, знешнепалітычнай дзейнасці Пуціна. Калі не, ну то забудьцеся, які там пераходны кабінет Беларусі, калі фактычна Беларусь успрымаеце як частку Расіі. Так, давайте перайдзем да троху працяг гэтай тэмы, але штосьці я гляжу, шмат, ну, как бы уразілі вашыя словы наших гледачоў. Напрыклад, пытанне, ну, рэакцыя ідзе такое. Юра Слоік піша: пытанне спікеру. Шаноўны палітык Усаў жыве ў Польшчы ўжо больш за 10 гадоў, мае кантакты з палітычнай элітай. Чаму ён нічога не зрабіў дагэтуль для дапамогі беларусаў, а толькі крытыкуе тых, хто робіць? Ольга Шат піша тое ж самае фактычна. А што сделал лично Усаў для рашэння этой праблемы? Ну і гэтак далей. Я рабіў шмат дзеля таго, каб гэтай праблемы не ўзнікла. І калі мы кажам там пра сустрэчы, пра напісанне лістоў, то ўжо ў 2022 годзе быў напісаны скіраваныя лісты, якраз такі ў Міністэрства замежных спраў Польшчы, ў Міністэрства замежных спраў і Украіны, каб прызнаць Беларусь краінай акупаванай. Што каб змяніць статус і падыход да Беларусі ўжо ў той час, якую пачалі ўспрымаць як саагрэсара і адказнага за расійскую палітыку і палітыку вайны. І гэтыя прэтэнзіі, калі яшчэ вось у мірах дыскусій з Лябедзька, калі на Захадзе прызнаюць легітымным, на Захадзе, в США, там, у Европе прызнаюць легітымным прадстаўніцтвам беларускага народа і слухаюць толькі офіс Ціхановскай ці АПК і сустракаюцца толькі выключна з гэтымі людзьмі і з Ціхановскай і слухаюць, то ў такіх умовах, калі ёсць вось гэты галоўны важны наратыў, іншыя галасы проста не чуваць і слухаць іх ніхто не будзе. Бо для еўрапейцаў адзіны голас – гэта голас Ціхановскай. Альбо яе маўчанне, альбо яе голас. Іншыя галасовы проста як мінімум ігнаруюць. А як максімум паківаюць галавой і пайдуць гуляць далей там у рэстарацыі сядзець і на самітах бавіцца. Не Вусава запрашаюць на саміт НАТО ці G7, дзе трэба якраз такі гэтае пытанне было абмяркоўваць і ставіць востра. Не Ціхановская, не Вусаў выступаюць на парламенцкіх там асамблеях ЕС. Ну так ёй пытанні гэтыя ставце. Так, скажуць зараз, што гэта вось зайздрасць Усава такая, што... Гэта рэальная палітыка. Калі ты рэальны палітык, ты павінен адказваць за сваю дзейнасць і за сваю бездзейнасць. Асабліва, калі ты выступаеш і кажаш, што цябе выбралі беларусы, і ты прэзідэнт-элект. І у цябе пераходны кабінет, які рыхтуецца ўзяць уладу ў Беларусі.
Спадар Павел, я чытаў яшчэ, ну я дакладней ведаю здаўна пазіцыю Зянона Станіславовича наконт санкцый, санкцыйнай палітыкі захаду, што гэтыя санкцыямі захад фактычна штурхае Беларусь у абдымкі да Крамля і гэтак далей. Вось, у гэтай сітуацыі ўсё ж таки вы выступаеце за абмежаванне, за скасаванне, за неўжыванне санкцый, ці як вот все ж таки? Паслухайце, тут санкцыям розніца. Ёсць санкцыі канкрэтна супраць прадпрыемстваў ВПК, якія працуюць на расійскую прамысловасць, якія там падтрымліваюць расійскі ВПК, інтэграваны ў расійскі ВПК. Добра, уводзім санкцыі супраць гэтых прадпрыемстваў. Уводзім санкцыі супраць, татальныя санкцыі супраць тых людзей, якія задзейнічаны былі ў рэпрэсіях, суддзі, там рэктара, адміністрацыя, выбарчыя камісіі, вось персанальны спісак. Колькі ў гэтым персанальным спіску людзей? Калі я не памыляюся, нават не даходзіць да 300. Хаця ў рэпрэсіях прымалі ўдзел 1000. Да, дзе вось гэтыя персанальныя санкцыі, я мяркую, павінны датычыць не толькі тых, хто ўдзельнічаў у рэпрэсіі, але ўсіх сем'яў іх. Дзяцей, якія вучацца чамусьці ў еўрапейскіх краінах. Там ці ездзяць на адпачынкі там у Італію і Францыю. Вось уводзьце татальныя санкцыі, татальнае абмежаванне персанальна вось па канкрэтных групах людзей. Далей, уводзьце санкцыі супраць алігархату. Таксама персанальна і сямейныя санкцыі. Гэта патрабуе значна больш працы, чым проста ўвесці, зачыніць межы у дачыненні да ўсіх беларусаў. Разумееце, гэта ж аналітычная праца, гэта праверка, верыфікацыя ўсіх дадзеных, увядзенне іх у спісы пажыццёвыя спісы. Разумееце, это павінна быць пажыццёва. Нават рэжым зменіцца, вось яны павінны, пакуль не адбудзецца пакаранне, знаходзіцца ў тых чорных спісах і нікуды ніколі ў Еўропу не выязджаць. Вось гэта той пакет санкцый, гэта той маштаб працы, які павінен быў зрабіць. А якім чынам да гэтых санкцыяў там просты Кавалеўскі ці Міцкевіч, беларусы, якія не могуць прывесці там для нават персанальнага ўжытку ці для ўласнага іпэшнага бізнесу вопратку ці нейкія іншыя прадукты, якія прадаюцца потым беларусам, я не ведаю. Таму санкцыям рознь. Калі мы прыроўніваем Беларусь добра, татальна да Расіі, все, так заявіце, што вось Беларусь гэта все, это частка Расіі, і мы не разглядаем не бачым ніякай розніцы. І зачыняем межы, татальны эмбарго. Вось такая і моя асабістая пазіцыя, пазіцыя вольнай Беларусі. Ёсць канкрэтная мэта накіраваныя санкцыі, якія павінны біць па атачэнню Лукашенка і па тым вузлам стратэгічным, якія, безумоўна, працуюць на Расію. Вось высветліце, якія вузлы стратэгічныя працуюць на Расію, вводзьце супраць гэтых вузлоў і дырэктароў гэтых прадпрыемстваў канкрэтныя санкцыі. Ну так, гэтае маё пытанне было выклікана заявай аднаго з гледачоў пад нікам Трэк, які піша: падтрымка Лукашэнкі шляхам агітацыі за адмену санкцый недаравальная, гэта здрада. Ну, калі ласка, то бок чалавек лічыць, што ўсе беларусы адказныя за дзеянне Лукашенка і нясуць адказнасць за дзеянне Лукашенка, бо я не разумею простага, як туалетная папера і санкцыі на ўвоз туалетнай паперы ці гузікаў, ці там фарбаў для прынтера, так спрыяюць умацаванню рэжыма і падтрымкі для рэжыму. Колькі разоў Лукашенка на асабістым аўто ездзіць у Вільню ці ў Варшаву, мне цікава. Ці хтосьці з ягонага бліжэйшага атачэння. Яны селі ў самалёт, паехалі ў Эміраты, адпачылі там месяц, пасядзеліся ўсёй сям'ёй, ці ў Пекін паляцеў. Пляваць ему на тых простых беларусаў, якія па 30 гадзін стаяць на чэргах. То бок змусіць беларусаў па 30-50 гадзін стаяць у чэргах, гэта справакаваць, аслабіць рэжым Лукашенка. Такая логіка атрымоўваецца ў людзей.
то чаму тады беларусы, якія будуць знаходзіцца ў Беларусі, адчуваючы на сябе просто вось гэтае прынізлівае стаянне з дзецьмі на межы, падтрымліваць Ціхановскую. Ці хтосьці з яе атачэння скажа, а нечага вам па замежжах ездзіць. Вось гэта быў бы ўвогуле цынізм. Седзячы у замежжы, у Літве, цалкам на датацыях літоўцаў ці палякаў, казаць, што нечага вам ездзіць па замежжах, сидзіце ў дамах і змагайцеся з Лукашенко. Такі падыход атрымоўваецца у еўрапейцаў і тых, хто падтрымлівае палітыку санкцый. Ну, мне падаецца, што гэта ўвогуле антыбеларускасць. Увогуле антыбеларускасць і казаць пра тое, што гэтыя людзі ў перспектыве будуць потым прасіць падтрымкі для таго, каб выбрацца прэзідэнтамі і кіраваць краіны, ну гэта смешна. Калі яны выкарыстоўваюцца па сутнасці як узбраенні, як механізмы ціску на беларусаў, а не Лукашенко. Яшчэ раз падкрэслю, тое, што праз гэтае абмежаванне санкцыі будзе разбураны, скажем, прыватны бізнес памежжа, там гарадзеншчыны ці берасцейшчыны, Лукашенко ад гэтага кепска не станець. І нават калі людзі, ну, я не думаю, што дойдзе да абсалютнага такога там голаду, таму што нельга будзе зараз прывозіць прадукты харчавання з Літвы і з Латвіі, то ўвогуле нельга ездзіць зараз. Зараз ты ў валізках ужо не прывязеш, там цягнікі не ходзяць, аўтобусы толькі засталіся, так, не ведаюць, якія там абмежаванні зараз для аўтобусаў на беларускіх нумарах. Раней, калі там на аўто яшчэ з прыцэпамі прыязджалі, людзі штосьці закуплялі, то ты зараз ужо такіх тавараў не закупіш. Ну, добра, ну, але з голаду людзі паміраць, канешне ж, не будуць, бо зараз тавары, харчаванне толькі нізкай якасці пойдуць з Кітая. І так Беларусь завязана гэтымі крэдытамі кітайскімі і купляе дабро ўсё з Кітая. А вось зараз уявіце, Беларусь у ізаляцыі, межы зачынены, палякі зачынілі межы, літоўцы зачынілі межы. Хто на гэтым згуляе? Згуляюцца алігархічныя групы вакол Лукашенка. Гэта, па сутнасці, ізаляцыі прывядзе з аднаго боку да знішчэння рэшткаў прыватнага бізнесу і індывідуальнага прадпрымальніцтва, актыўнасці, узбудзіць негатыўныя, бо лічыце індывідуальны прадпрымальнік у гэтых умовах, калі рынку працы-то ў Беларусі няма, ну няма, а ён корміць сям'ю. Да каго ў такіх умовах будзе негатыўная рэакцыя? Да Лукашенка? Ну, конечно, не да Лукашенка, ён жа ж не вінаваты. Не да Лукашенка. Не Лукашенко межа, і прапаганда з гэтага будзе карыстацца і карыстаецца актыўна. Замест таго, добра, а вось вы яшчэ там вяртаючыся да санкцый. Калі вы уводзіце, ну, такія жорсткія пэўным сэнсе санкцыі, то нешта павінны даваць узамен. Ну, хаця б магчымасць выезду лёгкага за мяжу. Но такога зроблена не было, каб ураўнаважыць. Калі вы хочаце нейкім чынам паўплываць на Беларусь, ну, то расчыняйце больш магчымасцяў для беларусаў на выезд, а гэтыя магчымасці ж таксама зачыняюцца, хутчэй за ўсё будуць цалкам зачынены, куды людзі паедуць. Ну, будуць ездзіць у Турцыю, будуць ездзіць у Расію. То бок фактычна гэта спрыянне русіфікацыі. Ну, а ўжо аб'езд і, скажем, магчымасці іншым людзям зарабляць на ізаляцыі Беларусі, яны не абмежаваныя. Ну, будзе рабіць гэта Казахстан зараз. Дарэчы, так, па-першае, хочу нагадаць усім, хто гэта пакуль не зрабіў яшчэ, подписывайтеся на телеграм-канал спадара Паўла Усова. Там не толькі анонсы наших эфіраў, але і яго развагі, думкі і матэрыялы, якія ён піша і выкладае там. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё. Калі гэта для вас бяспечна, расшэрвайце, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, так больш людзей пабачыць наши размовы. Ну і безумоўна, рабіце свае высновы з пачутага.
спадар Павел, ўсё ж таки, як вам бачыцца далейшае развіццё падзей? Вось вы сказали про тое, что можа быть там прыраўняюць беларусаў да расіян аж до таго, что будзе забаронены ўезд у ЕС. Сапраўды можа до такого дайсці? Ну, калі гэты пакет санкцый застанецца у такім фармаце, якім ён ёсць зараз, і еўрапейцы адмовяцца нешта змяняць і пераглядаць гэты пакет санкцый, гэта цяжкі працэс, лягчэй увесці гэтыя абмежаванні, чым потым іх зняць. Калі застануцца абмежаванні на ўезд беларусаў на сваіх аўто у краіны суседзі, еўрапейскі звяз атрымоўваецца тады. Калі пачнуцца, пра што ўзгадваў Франак Вячорка, які казаў, што гэта санкцыі супраць Лукашенка, но раю беларусам з машынамі на беларускіх нумарах перарэгістроўвацца, бо будуць штрафы. Так што вынік перамоў гэтых, калі гэта ўжо пачнецца і штрафы за нумары беларускія. Ну, гэта і да гэтага пакета, ну, можа быць, оно не ўжывалася, але была такая норма ў польскім заканадаўстве прапісаная про неабходнасць перарэгістрацыі. Ну, неабходнасць так, але тут можна было некаторыя рэчы там патлумачыць, і сітуацыя была б зусім іншая, ці увесці выключэнне. Ну, але добра, там гэта іншае пытанне. Справа ў тым, што калі вось гэтыя абмежаванні, калі змены не наступяць у палітыцы санкцый, ну, то далей будзе працяг. Бо я ўпэўнены абсалютна ў тым, што гэтыя санкцыі, ну, ні да чога не змусяць. Якая мэта вось агульна санкцый? Каб Лукашенко, што там выкінуў расейцаў з тэрыторыі, ён не можа гэтага зрабіць, бо Беларусь фактычна акупаваная. Каб ён выпусціў палітычных зняволеных, ён не будзе гэтага рабіць. Ён ніколі пад прымусам, праціскам гэтага не рабіў. І рабіць не будзе. Хорошо, не под ціскам. Давайте ўжо сапраўды перайдзем на іншую тэму. Вельмі важная для Польшчы, калі кажам па палітзняволеных, тэма пачобута іншых палітзняволеных польскага паходжання, якія знаходзяцца за кратамі ў лукашэнкаўскіх турмах. Ну і далей ідзе выдача забойцы польскага салдата, спыненне міграцыйнага крызісу. Ёсць інфармацыя, ну, нібыта, што на нейкіх там нізавых, сярэдніх узроўнях ідуць перамовы па гэтых пытаннях, ну, прынамсі, па вызваленні пачобута. Ну, па пытанню Андрэя Пачобута былі гэтыя перамовы і раней, і да гэтых санкцый. Вот я у працяг просто ваших словаў, што ён ніколі пад прымусам не вызваліць, ці змогуць дамовіцца? Мне цяжка сказаць, бо з таго боку, як я разумею, з боку лукашэнкаўскага, такое ёсць іх прынцыповы падыход, што яны не выпусцяць, пакуль Андрэй не падпішаць там паперы па прызнанню сваёй віны і прашэнне пра памілаванне. І наколькі я ведаю, Андрэй прынцыпова гэта рабіць не хоча, і нягледзячы на тое, што яго і ў ШИЗА кідаюць, і утрымліваюць у такіх цяжкіх умовах, і здароўе пагоршылася, ён прынцыпова вось стаіць на сваіх пазіцыях. Чаму лукашэнкаўскае атачэнне, Лукашенко сам не можа проста вызваліць без ніякіх умоваў? Ну, гэта ўжо вось такі як нерацыянальны падыход, як і ўся палітыка Лукашенка за гэтыя 30 гадоў дачынення да гэтага чалавека. Магчыма, сістэма не жадае паказаць сваю слабасць, што яна зламалася на вось адным чалавеку і жадае альбо там яго зламаць цалкам, альбо проста не выпусціць. Это ірацыянальны падыход, ён заўсёды быў на гэтым ірацыянальным падыходзе, трымаецца уся сістэма. Ніякай праблемы, ніякай шкоды, ніякага крызісу вызвалення Андрэя Пачобута без нейкіх умоў для Лукашенка не нясе. Але вось ёсць гэты ірацыяналізм і неадэкватнасць у падзеях, як яшчэ раз падкрэслю, увесь гэты крызіс, якім мы жывем зараз, гэта вынік агульнай неадэкватнасці і рэакцыі Лукашенка, ягонага атачэння на тое, што ў Беларусі адбывалася. І гэта на працягу 30 гадоў і адбываецца. Што тычыцца іншых пытанняў, там, скажем,
спынення міграцыйнага крызісу, гэта крызіс, гэта зброя рускіх, гэта не зброя Лукашенка. Тут чакаць, што Лукашенка адразу скажа не, мы гэтую аперацыю спыняе, ну гэта наіўнае спадзяванне, бо ўсё, што адбываецца, і радыкалізацыя ўзаемаадносін з Украінай, з памежнымі краінамі, гэта вынік таксама расійскай палітыкі. І не ведаю, наколькі Лукашенка ў такіх рашэннях абсалютна незалежны. Наўрад ці ён вырашыць гэтае пытанне, бо якраз такі Расія зацікаўлена ў тым, каб Беларусь тапілася ў багне той палітыкі, якую реалізовуюць улады рукамі Лукашенка, так як і з гэтым мігрантам. Мы да канца не ведаем, ці гэта быў мігрант, ці гэта быў перапрануты нейкі спецслужбовец, які адмыслова... Ну, нібыта ж ужо польскія СМІ заяўлялі, што асобу яго высветлілі. Ну, калі высветлілі, то гэта таксама для... Калі ён знаходзіцца ў Беларусі, то найлепшае, канешне, у гэтай сітуацыі для Лукашенка, я пра гэта пісаў, это перадача гэтага злачынца у рукі польскага правасуддзя, гэта, канешне, адразу б спрасціла сітуацыю. Ой, не паспелі, толькі мы прыйшлі забраць яго і перадаць, як ён павесіўся. Нават калі б ён і павесіўся, гэта нічога страшнага, але проста наўрад ці яго там і затрымалі, наўрад ці яго там, магчыма, ўжо выкінулі з краіны, хутчэй за ўсё. З Беларусі выдалілі і перадаваць няма каго, але хаця б, скажам, некалькі сустрэчаў на гэтую тэму адразу ж на пачатку. Калі б гэта былі рацыянальныя падыходы, мы зноў увесь час падыходзім і намагаемся нейкія выцягнуць рацыянальныя рэакцыі з боку Лукашенка на тое, што адбылося з памежнікам, але няма ніякага рацыяналізму, няма на сённяшні момант нейкай і не будзе нейкай сталай парадыгмы ўзаемаадносін. Погляды Лукашенка і ягоныя дзеянні цалкам на сённяшні дзень залежаць абмежаваныя ад Масквы. Як толькі і ён гэта разумее, ён гэтага баіцца. Хаця спрабуе нейкім чынам прамацаць тую прастору баланса, у якой ён можа знаходзіцца. Вось увядзенне гэтага безвізу. Так? Гэта таксама для еўрапейцаў, гэта таксама ў нейкім ступені спроба зразумець, якая будзе рэакцыя з Расіі. Ці можа ён нейкім чынам, яшчэ ў той сітуацыі, з якой зараз знаходзіцца, нейкім чынам пагуляцца у тактыку Макея. Бо ўсё, што в пэўным сэнсе мы назіраем, вызваленне часткова некаторых палітычных вязняў, нават выхад на волю Мікалая Казлова без дадатковага тэрміна, зняволення і сталая практыка лукашэнкаўскіх уладаў. Гэта таксама, у пэўным сэнсе спроба нейкім чынам рэабілітаваць вось гэтую тактыку, якую выкарыстоўваў Макей да 2020 году гульні, але геапалітычная сітуацыя не тая, і наўрад ці гэта будзе нейкая маштабная гульня, маштабнае выпушчэнне палітычных вязняў, гэтага нічога не адбудзецца, але нейкія кропкавыя саступкі, нейкія кропкавыя дзеянні такога характара могуць быць. І нават калі гэтыя дзеянні кропкавага характара прычыняцца да вызвалення дзесяткаў палітычных зняволеных і людзей, гэта ўжо вялікае дасягненне. І на гэтую умоўна кропкавае дзеянне таксама трэба адказваць нейкімі кропкавымі дзеяннямі ўзамен, а не накідваць санкцыі і верыць у тое, што гэта дзякуючы санкцыямі былі вызвалены гэтыя усе людзі разам з Рыгорам Костусевым. Трэба вельмі асцярожна падыходзіць да сітуацыі і думаць пра інтарэсы людзей, а не пра тое, спалохаўся Лукашенка ці не спалохаўся. Калі б ён не палохаўся і калі б ён радыкальна не ўжываў гэтыя сродкі, якія ён ужывае, ён бы не сядзеў 30 год на троне.
Про 30 год такое невялічкая інфармацыя, рэклама, выставу плакатаў да 30годдзя панавання Лукашэнкі стварыў вядомы беларускі дызайнер Артур Вакараў. Дарэчы, як толькі ў яго нарадзілася думка стварыць такі цыкл плакатаў, Еўрарада яго падтрымала, ён меў ад нас інфармацыйную і іншую падтрымку, і таму вось цяпер акурат такі гэта набыло сваё завяршэнне. Гэтыя плакаты жыўцом можна паглядзець. 30 плакатаў, прысвечаных лічбе 30, можна ўбачыць у сімвалічным месцы на агароджы музея акупацыі у Вільні. На сайце, у тэлеграм-канале Еўрарадыё ёсць выявы гэтых плакатаў. Спадар Артур падзяліўся з намі, і яны ёсць у нас, можна на іх зайсці і паглядзець. І яшчэ про 30 гадоў. Зараз вот акурат такі каментар такі прыйшоў з гэтай нагоды, цікавы. А наколькі Лукашэнку ўвогуле цікавяць санкцыі, пачобуты, захад? Ён паляцеў на поле под Мінскам, ладзіць чарговыя ператрахі, ды ні пра што не парыцца. І вось сапраўды, вот я, правда, про іншае хацеў троху пагаварыць. Там сапраўды Лукашенко ў лепшым сваім стылі на верталёце паляцеў глядзець на поля. Ох, какой рапс, я ніколі такого рапса ў жыцці не бачыў, і гэтак далей. Зараз там пойдзе нейкія там ператрахі рабіць, чарговых абасраных кароў шукаць. І зараз, калі паглядзець на тое, ну, это звыклая яго практыка, тут нічога дзіўнага. Але што адбываецца з нагоды гэтага 30годдзя? Цэлы форум у палацы спорту, цэлыя там тот самы вот спортсмен, як яго там, Талай, я вот перадам из рук в руки Лукашенку зорку героя Беларусі. Там уже далей, там что адбываецца, сам себе узнагароджвае уже. Да, гэта пачатак, ці ўжо не пачатак, а ўжо нармальны такі этап на стварэнні культа асобы? Не зусім, як мне падаецца, гэта перш за ўсё скіраваная на падрыхтоўку новай электаральнай кампаніі 25-го году. То бок вся сістэма зараз якраз такі змабілізаваная на падрыхтаванне глебы ідэолагі, новае прызначэнне спецпрадстаўнікоў в абласцях па 2 чалавекі. Усё гэта мусіць стварыць прыдатную глебу для спакойных, стабільных выбараў з нейкім там квазіальтэрнатыўным кандыдатам ці без нейкага альтэрнатыўнага кандыдату. Другі момант, канешне ж, аднаўленне легітымізацыі, уласна, якую ён страціў у 2020 годзе, менавіта гэтага кантракту з грамадствам палітычнага, хаця б часткова, праз вось такія мерапрыемствы, праз пафаснасць, праз узвялічванне ягонай асобы, бо, канешне ж, у 2020 годзе менавіта ягоны вобраз найбольш пацярпеў. Ён абваліўся вобраз яго як лідера. Дзякуючы стагнацыі, дзякуючы вось гэтаму дэфіцыту лідарства, адбылася дэвальвацыя харызмы, калі ён пачаў сябе аточваць прыгожымі дзяўчынамі. Марыя Васілевіч, якую ён упіхнуў туды ў парламент, усё гэта вось аўра султана, так, калі ў яго на палі там дзяўчыны з пратаколу прэзідэнцкага гарбуза збіраюць, гарбатку папіваюць. Вось гэта ўжо такі менавіта вобраз султана быў з уласным гарэмам, які і з наследнікам у постаці Колі, які таксама недзе там з лапатай бегаў. Усё гэта, канешне, абвальвала вось ягоны вобраз, імідж такога бацькі, які дбае і не спіць уначы, а толькі думае пра беларусаў простых. Ну і плюс ковід на гэта ўсё налажыўся, як нездольнасць Лукашенка адэкватна рэагаваць на праблемы і на беды простых людзей. Гэта ўсё цалкам абрынула ягоны вобраз, з'явіліся альтэрнатыўныя негатыўныя вобразы, як таракан, як тапак, як 3%. Усё гэта, канешне,
вельмі моцна фактычна разарвала ягоную электаральную падтрымку. І тое, што зараз адбываецца пасля рэпрэсій жорсткіх, мабілізацыі, гэта аднаўленне вобразу. І можна прыгадаць, што некалькі год таму назад, нават яшчэ да крызісу 20-го, былі спробы прывязаць беларускую незалежнасць да яго прэзідэнтуры. 94 год. Вось незалежнасць сапраўдная, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, а гэтай гісторыі 3 гады да выбараў як бы і не існавала. Усё гэта у сукупнасці, канешне, на гэта рэсурсы і скіраваныя, адміністрацыйныя, інфармацыйныя, і ягоная дзейнасць, актыўнасць, што ён усцяж, што ён не слабы, што ён не хворы, ён жадае рэанімаваць, жадае актывізаваць свой палітычны харызматычны вобраз, хоча вярнуцца да гэтай харызмы і хоча запэўніць людзей, што ўсцяж ён вось клапоціцца пра іх, хаця я вось пісаў, былі ягоныя выказванні знову такога кшталту пасля гэтай непагоды, калі ён казаў, як і раней, што самі беларусы вінаваты, не хочуць рабіць і чакаюць, калі прыйдзе там на дапамогу дзяржавы. Так якраз такі ён жа такі народ, частку народа, частку грамадства і выхаваў, калі яны ўвесь час палягаюць на дзяржаве і чакаюць ад яе падтрымкі, ад яе дапамогі. Таму на палі, вяртанні, сустрэчы, якія там, не ведаю, будуць з працаўнікамі. У мінулым годзе ён хіба там зуб уеў з трактарыстамі. Так, усё гэта якраз вось мусіць паспрыяць аднаўленню ягонага вобразу, што ён застае гаспадаром. І звязана гэта перш за ўсё з выбарамі 25-го году. Не ведаю, ці яны адбудуцца ввогуле, ці яны павінны адбыцца. Яму нічога не застаецца, як зрэалізаваць гэтыя выбары, каб аднавіць фармальна, віртуальна нават сваю легітымнасць, што паказаць, што нічога, акрамя яго, ўжо прасторы беларускай не існуе, і прадэманстраваць абсалютную палітычную перамогу над умоўна альтэрнатывай ціханаўскай і іншай палітычнай альтэрнатывай. І відавочна, што нейкай адэкватнай стратэгіі на кампанію 25-го году дэмакратычныя структуры прапанаваць на сённяшні дзень, да і на заўтрашні, на жаль, не змогуць. І другі момант, хто будзе альтэрнатывай. Ось недавно разважаў у інтэрв'ю, конечно, можна будзе зрабіць умоўнае разумнае галасаванне, патроліць Лукашенка, які калі там нават ён выпусціць Гайдукевіча, як калісьці рабілі гэта ў Расіі, там галасаваць за каго заўгодна, толькі не за Пуціна. Дарэчы, у гэтым годзе якраз Надзеждзін вось быў такім, нягледзячы на тое, што ён быў сістэмным кандыдатам, то яго знялі, бо людзі пачалі там актывізавацца, збіраць подпісы за яго, і для Пуціна это было вельмі небяспечна. І не ведаю, наколькі гэта эфектыўная такая стратэгія проста патроліць на 25-й год. Канешне, сістэма ўсё будзе кантраляваць, усё будзе фундаментальна стэрылізаваць, і пакуль што адной з адзінай адэкватнай на сённяшні дзень стратэгіі з'яўляецца абсалютнае ігнараванне, байкот гэтых выбараў, каб зарваць яўку і паказаць, што для сістэмы не наступіла перазагрузкі. Але як гэта візуалізаваць? Тут пытанне яшчэ ў візуалізацыі. Чаму спрацаваў 20-й год? Таму што там адбылася візуалізацыя падтрымкі для кандыдатаў падчас збору подпісаў гэтай чэргі, і гэта вельмі важна. На жаль, пры байкоце вельмі цяжка дасягнуць такой візуалізацыі, асабліва калі людзі не будуць там рабіць здымкі і высылаць «я тут застаўся дома», бо гэта ўсё небяспечна, бо любыя спробы такога чыну актыўнасці, канешне, будуць спатыкацца з рэпрэсіямі. І візуалізаваць непадтрымку для Лукашенка ў 25-м годзе будзе вельмі цяжка і вельмі небяспечна. Таму проста тут ужо застаецца спадзявацца на маральную перамогу, калі людзі не пойдуць галасаваць, але ўсё роўна прапаганда зробіць тую карцінку,
якая будзе патрэбна. Але ў 25 годзе, ну, акрамя вось нейкай прадуманай стратэгіі недапушчэння перазагрузкі вось гэтага перапісання, перападпісання палітычнага кантракту, вельмі важна дбаць пра бяспеку людзей. Калі любая з стратэгій прыводзіць да рэпрэсію небяспекі для людзей, то, канешне, ну, яна не будзе эфектыўнай, бо па выніку нічога і так не будзе, але людзі ад рэалізацыі той ці іншай стратэгіі проста пацерпяць. Ці там падпісваючы нешта на бюлетнях, калі зараз ужо будуць і камеры паўсюль, і наўрад ці будзе гэта нейкае таемнае галасаванне, ці гэта будуць здымкі «Я супраць Лукашенка», але калі сённяшнія тэхналогіі лукашэнкаўцам дазваляюць нейкім чынам выявіць, хто гэта зрабіў, гэта таксама небяспечна. Таму тут павінна быць усё грунтоўна прадумана, якая стратэгія ў гэтых умовах спрацуе, то не на перамогу перамагчы. На сённяшні момант немагчыма, але проста на візуалізацыю таго, што падтрымкі для Лукашенка проста, ну, не існуе, і ён не гэтыя дзеянні не былі эфектыўныя ў падпісанні палітычнай дамовы. Яшчэ раз вярнуся да рэферэндуму і парламенцкіх выбараў, там сістэма паказала сваю эфектыўнасць у сэнсе контроля і забеспячэння патрэбнага выніку. Ну што ж, будзем сачыць за тым, якія будуць прапановы на тую ж самую кампанію 25-го года. Ну, але нас пакуль сапраўды больш цікавіць, што ж будзе па выніку гэтага санкцыйнага пакета, ці атрымаецца супольна ва ўсіх метадамі, якія прапановвае Вольная Беларусь, метадамі, якія кажа, што ажыццяўляе там Франак Вячорка і яго каманда, офіс, кабінеты, гэтак далей. Ну, спадзяюся, што супольна можна крытыкаваць, але лепей дамагчыся нейкай ўсё ж такі палёгкі і адмены тых рашэнняў, якія ціснуць канкрэтна на шараговых беларусаў. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Слухайце, глядзіце, падпісывайцеся. Солідарнасць заўсёды перамагае, так што не забывайце падтрымліваць адзін аднаго. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.